100 дрэў да векавога юбілею. Гонар стагоддзя абласной газеты «Віцебскія весці» супрацоўнікі рэдакцыі высадзілі сквер у адным з мікрараёнаў горада. Зялёны падарунак ад журналістаў з'явіўся ў дварах на вуліцы Лазо. Гэта першае з цэлага шэрагу мерапрыемстваў, прымеркаваных да значнай даты. Пра тое, як калегі-журналісты святкуюць 100-гадовы юбілей выдання, наш карэспандэнт Вольга Шмаргун. Абласная газета «Віцебскія весці» – правапераемнік адразу дзвюх легендарных выданняў «Віцебскі рабочы» і «Народнае слово». Калектыў аб'яднанай рэдакцыі ў гонар юбілею змяніў звыклыя ручкі і блакноты на рыдлёўкі. І замест таго, каб здабываць інфармацыю і браць інтэрв'ю, журналісты заняліся не менш творчай справай пасадкай дрэў. Паўдзельнічаць запрасілі і ветэранаў газеты. Уладзімір Раманоўскі ўзначальваў «Віцебскі рабочы» з сярэдзіны 90-х, больш за 10 гадоў. Успамінае, выданне заўсёды адрознівалася рашучасцю і смеласцю, за что редактор не раз отрымливал выговоры от кираўніцтва. Многие говорят, что сегодня пришел век информационный. Информация, интернет-информация. Но я считаю, что областная газета должна быть эксклюзивной. То, что в этой газете люди не прочитают ни в другой газете, ни в интернете, ни по телевидению. Я пришел сюда, чтобы посадить в первую очередь память наших журналистов, которых уже давно нету. Разом з калектывам рэдакцыі удзел у юбілейнай акцыі ўзялі і прадстаўнікі ўладаў. У гумавых ботах і з саджанцамі ў руках яны сёння не проста кіруюць. На роўных з журналістамі капаюць ямы и подвязывают молодые дрэўцы. Акция «Посадка 100 деревьев» в честь этого знаменательного юбилея – это еще одно свидетельство тому, что эта газета имеет свои традиции. Она продолжает тот боевой путь, те интересные и знаковые события и традиции, которые имела газета в свое время. Газета совершенствуется, она сегодня имеет свое лицо, имеет своего читателя, она читаема. Фотокарэспандэнт газеты Дмітрый Осіпаў праглядае свае свежыя здымкі. У яго аб'ектыў заўсёды трапляюць самыя яскравыя моманты. Аднак сёння Дмітрый часова адкладваў камеру. Уласнае дрэва і нават не адно. У будучым юбілейным скверы «Віцебскіх весцей» будзе і ў яго. Традыцыйную мужчынскую праграму «Мінімум» журналіст выканаў. Пабудаваў дом, выхоўвае сына, а цяпер яшчэ і з апошнім пунктам справіўся. Для меня это очень знаково, потому что это останется на всю жизнь. Если вдруг что-то приживется, то это память о газете в честь столетия и своя память. То есть я приведу свою семью, если дерево приживется, покажу с коллективом своей газеты, в которой я отработал 7 лет на этот момент. Я посадил дерево. У тым, што пасаджаныя ліпы і клёны прыжывуцца, журналісты газеты не сумняваюцца. Столькі станоўчых эмоцый, энергии и позитива укладзена ў гэтую юбилейную акцию. В газете я освещаю работу культуры. Причем уже, по-моему, в этой газете, если брать народное слово, то получается почти 30 лет. А это тоже культура. Это культура города, это культура нашего Витебска. Поэтому я себя чувствую очень культурно. У шэрагу мерапрыемстваў, прымеркаваных да юбілею абласной газеты «Віцебскія весці», экспазіцыя ў краязнаўчым музеі, конкурс школьных сачыненняў, інтэлектуальныя гульні і нават турнір па міні-футболе. Кульмінацыяй стануць фінальныя ўрачыстасці 10 лістапада. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны Віцебск.